Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої зернятки! З вами знову Смешка і час казки. Час зимової казки. Мануель і Діді. Пригоди мишенят взимку. Лед на ставку гладкий, як люстерка. Мануэль катается на коньках. На берег приходит Діді. «Я не могу знайсці свае коньки», скардзіцца ён. А Мануэль ведае, як дапамагчы. Непадалёк жыве мядзведзь. Можа, ён пазычыць Діді свае конькі. Мануэль просіць у мядзведзя толькі адзін канёк. «Вось, калі ласка», – кажа той. «Спадзяюся, ціснуць не будзе». Мануэль падпірае вярбовымі пруткамі вялізны канёк, каб не ўпаў. Діді сядае ў канёк, а Мануэль яго цягне. Вось, трэба ведаць, як дапамагаць. Мануэлю і Діді вельмі ўтульна ў натопленай хатцы. На дварэ страшэнны мароз. «Бедныя вароны», – кажа Діді. «Яны, відаць, вельмі галодныя. Хадзем, Мануэль, пакормім іх». Вароны моцна радуюцца, калі Мануэль і Діді раскідваюць ім зярняткі. У імгненне вока птушкі ўсё з'ядаюць. «Толькі паглядзі, Діді, колькі ў нас запасаў», – кажа Мануэль. «Слухай, можа зрабіць варонам яшчэ большую радасць?» І мышаняты прывозяць на дрэва цэлую тачку кукурузы і 2 гарэлкі. Мануэль развешвае ўсё на галінах. Вароны злятаюцца, прыхіляюцца да цёплых грэлак і дзяўбуць кукурузу. А мышаняты глядзяць і радуюцца. Мануэль і Діді збудавалі ледзяны замак. Атрымалася файна. Пандачка Фелікс назіраў за мышанятамі здалёк і ўрэшце прытупаў да іх. «Падабаецца табе наш замак, Фелікс?» – пытае Мануэль. «Някепска», – кажа пандачка. «Але калі вы пойдзеце са мной, я пакажу вам яшчэ большы цуд». Яны разам ідуць да хаткі Фелікса. Фелікс выцягвае садовы шланг і падыходзіць да дрэва. «Што ты хочаш зрабіць з гэтым шлангам?» – запытвае Мануэль.
пандачка палівае дрэва вадою. «Гатова», – кажа ён. «Цяпер хадзем у дом піць гарбату». У вітальні цёпла і утульна. Трое прыяцеляў п'юць шыпшынавую гарбату і размаўляюць пра ўсё на свеце. Паціху вечарэе. А зараз сюрпрыз, аб'яўляе пандачка Фелікс. Ён вядзе Мануэля і Дзідзі да дрэва. Вада замерзла, і дрэва пераўтварылася ў ледзянога волата. Апошнімі днямі выпала шмат снегу. «Пайду я ў лес, назбіраю трохі дроваў», – кажа палевічок Дзідзі. А Мануэль тым часам вырашае зляпіць снегавіка. Але пакуль ён робіць першы ком, яму прыходзіць лепшая ідэя. «Я зляплю снежную кошку», – думае мышка, «агромнага снежнага коціка». Сказана, зроблена. Але яшчэ чагосьці не хапае. У кошак ёсць вялікія жоўтыя вочы, якія свецяцца ў цемры. Мануэль прыносіць з дому свечкі. Дзідзі вяртаецца з лесу і, пабачыўшы снежнага коціка, ён палохаецца. Кошка і сапраўды як жывая. «Хай стаіць тут всю зіму», – прапаноўвае Мануэль, і палохае лісаў і ваўкоў. Мануэль коўзаецца па замёрзлай рэчцы на каньках. На вуліцы траскучы мароз. «Мануэль, я нешта заўважыў!» – крычыць Дзідзі з пагорка. «Што гэта можа быць? Паглядзім зблізку?» Мануэль не супраць. Мышаняты падбіраюцца бліжэй і бачаць, што невядомая чырвоная рэч – гэта кветка. Кветка? Такі мароз? Гэта немагчыма. «Ой, яна несапраўдная», – кажа Дзідзі. «Гэта кветка з паперы». «Глядзі, а тут пад снегам ёсць уваход», – заўважае Мануэль. Мануэль і Дзідзі спускаюцца ўніз па лесвіцы і трапляюць у норку. Там жыве землярыка. «О, госці! Нарэшце!» – радасна ўскрыквае яна. «Ведаеце, я заўсёды выстаўляю гэтую кветку ў снег, калі мне становіцца вельмі сумна», – прызнаецца землярыка. І тады нехта абавязкова прыходзіць у госці. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч!